Заробкі растуць, але не так хутка, як гэта было яшчэ ў чэрвені. Тады рэальны заробак з улікам інфляцыі павялічваўся амаль на 10%, у той час, як цяпер гэты паказнік павялічваецца толькі на 8%. Менавіта гэта і прагназавалі эксперты цэнтру Бэрок. Партал «Зеркало.io» узяў каментар у эканаміста Дзмітрыя Крука. Паводле яго, на фоне дэфіцыту кадраў наймальнікі працягваюць павялічваць заробкі прыкладна на 12-15% за год. Рэальныя заробкі, паводле эканаміста, могуць яшчэ зменшыцца, калі інфляцыя на лета будзе 7-10%. Калі інфляцыя перарасце нават гэты паказнік, то улады, кажа Крук, могуць пайсці на яе стрымліванне пры дапамозе манетарнай палітыкі ці адміністратыйных абмежаванняў. Але і таго, і другога адначасова таксама такі варыянт магчымы. Александр Кнырович, бізнесовец і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце ўжо ў нашым эфіры па відэасувязі. Спадара Александра, вітаем, дзякуем, што змаглі знайсці час, каб далучыцца да нашага эфіру. Вітаем. Добрый вечер всем глядачам Белсат. Спадар Александру, як вы лічыце, на ваш погляд, чым звязаныя ўвогуле гэтыя працэсы запавольвання заробкаў? Бо нібыта раслі з кожным месяцам, і цяпер гэты працэс стаў крыху стапарыцца, калі можна так сказаць. Но калі паглядзець на лічбы, то, канешне, каранём усіх праблем, дзіўна казаць, што рост заробкаў – гэта праблема, але ўсё ж такі гэта праблема. З'яўляецца недахоп працоўных рук. Як слушна заўважыў Зміцер Крук, гэта галоўная праблема ў эканомікі, і гэта яна піхае заробкі вверх, і яны растуць, нягледзячы на тое, што ў нас ВУП амаль не расце. Калі вы задумаецеся аб тым, як так можа быць, калі у вас заробак вырас на 15%, а выпуск прадукцыі вырас на 2%. Адкуль же гэтыя грошы? І, канешне, гэта не натуральнае становішча, гэта прыкмета хваробы, якая павінна адбіцца на той самай інфляцыі, аб якой казаў Зміцер Крук, і мы назіраем паскорванне інфляцыі. Я нагадаю, што цалкам на гэты год наш урад планаваў каля 5% інфляцыю, і вось з 1 снежня, з 1 студзеня, з пачатку года мы назіраем ужо каля 6%. Цалкам жа гадавая інфляцыя зараз 7,5%. Я нагадаю, што гэта толькі афіцыйныя лічбы, якія наўмысна не ўлічваюць, напрыклад, рост коштаў бульбы ў беларускіх крамах. Ну і, канешне, калі дадаць да гэтаму, куды ж выльюцца гэтыя пустыя беларускія рублі, у першую чаргу яны выльюцца ў пакупку імпарта, і мы бачым, як дзірка ў знешнім гандлю ўжо амаль мільярд. Мы планавалі за год плюс 800 мільёнаў, а маем за 7 месяцаў амаль мінус мільярд. Ну і, канешне, гэтыя пустыя грошы падштурхоўваюць раздробны гандаль і будаўніцтва. Менавіта за кошт гэтых грошай і расце беларускае будаўніцтва. Цалкам гэта прыкмета хваробы. Яна павінна была так трохі стрымлівацца натуральным чынам, таму што адваротны бок был бы выбухам, был бы нейкім такім, ведаеце, выбухам некалькі дзесяткаў, напрыклад, адсоткаў інфляцыі, што бы, канешне, ударыла адразу па гаманцам беларусаў і моцна ударылася. Таму зараз, калі мы назіраем такое трохі падмаражванне, такое стрымліванне роста заробкаў, а месяц к месяцу можна казаць, што яны ўжо амаль спыніліся, а ў некаторых галінах і падаюць, то гэта такі найлепшы, найлягчэйшы сцэнар выхада з гэтага такога вельмі небяспечнага кола. Александр, а навошта ввогуле, чаму ввогуле мы гаворым пра рост заробкаў? Здавалася, паводле логікі, цяпер найвыгоднейшы час для рэжыму, каб не рабіць гэты рост заробкаў, а можа нават і скараціць іх, і сказаць, што, слухайце, лепей хай будуць цярпіце удары па вашых гаманцах, чым удары варожага захаду і Украіны па вашых дамах. Плюс супраць нас тут санкцыі, усе нас душаць, таму, вядома, заробкі не растуць. А нават калі будуць нейкія занадта незадаволеныя, то на вуліцу асабліва ніхто не выйдзе, бо ўсё закаталі пад асфальт. Здавалася б, навошта той рост заробкаў ввогуле рабіць было? Ведаеце, ваше пытанне вельмі добрае. Яно адразу на мільён. Калі б я быў настаўнікам, вы былі студэнтам, вы пайшлі з экзаменам з вельмі добрай адзнакай.
Таму што гэта таксама слушнае пытанне, чаму дзяржава падвышае гэтыя заробкі, падвышае, мы бачым, што падвышаюць болей бюджэтнай сфере, чым у эканоміцы. І тут корань праблемы ў тым, што сёння беларускія прыватныя прадпрыемствы вырабляюць каля паловы беларускага ВУ. І там немагчыма загадаць, што не, вы на прыватных прадпрыемствах не падвышаеце заробкі. Прадпрымальнікі, калі бачаць недахоп працоўных рук, калі ім не хапае, не ведаю, інжынераў, будаўнікоў ці кагосьці іншага, яны самым натуральным чынам пачынаюць плаціць болей. А гэта выклікае патрэбнасць і ў дзяржаўных прадпрыемстваў падвышаць заробкі, каб быць канкурэнтаздольнымі з пункту гледжання заробкаў з прыватнымі прадпрыемствамі. Я нагадаю, у нас зараз няма такога, што ўся дзяржава працуе на дзяржаўных прадпрыемствах. Не, палова людзей працуе на прыватных прадпрыемствах. Таму гэта ланцужок. І напрыканцы гэтага ланцужка стаяць бюджэтнікі, якія, калі ім не падымаць заробкі, яны пойдуць працаваць ці ў прыватны бізнес, ці на дзяржаўныя прадпрыемства. І таму дзяржава вымушана, гледзячы на тое, што яна натварыла сваімі асабістымі рукамі Лукашенка, таму што, канешне, гэта ён выпіхнуў некалькі соцень тысяч працоўных за межы краіны і такім ненатуральным чынам такі справакаваў гэты крызіс. Таму, калі дзяржава бачыць тое, што адбываецца, яна вымушана падвышае заробкі і нічога не можа з гэтым зрабіць. Каб нешта, вашай методай дзейнічаць, трэба закрыць мяжу цалкам, забараніць недзяржаўныя прадпрыемствы, і тады, магчыма, можна было б так зрабіць. Але я ўсё ж такі спадзяюся, што да гэтага яшчэ некаторы час у нас застаўся ўсё ж такі. Лукашенко абяцаў, слёзна казаў, што ніколі не дазволяць уключыць друкарскі станок. Спадар Александр, тым не менш, незалежныя эканамічныя эксперты кажуць пра тое, што такі варыянт магчымы, калі інфляцыя будзе расці. На ваш погляд, якія яшчэ могуць механізмы задзейнічаць ва ўрадзе, каб ўсё ж такі заробкі раслі трохі хутчэй, чым расла інфляцыя? Ведаеце, тут галоўны пойнт не ў тым, каб заробкі раслі хутчэй, чым расла б інфляцыя. Я разумею, што для звычайнага беларуса гэта асноўны паказнік, каб быў такі, за мінусам інфляцыі натуральны рост заробкаў. Для ўрада галоўная праблема, каб эканоміка расла хутчэй, чым растуць заробкі. Каб ўсё ж такі яна была болей эфектыўна кожны месяц, а не меней эфектыўна. Разагнаць інфляцыю, друкуючы грошы, у гэтым мы прафесіяналы. У нас шматгадовы досвед, і той чалавек, які зараз узначальвае Нацбанк, не спыніцца ні на секунду, калі у яго будзе такі загад ад Лукашенка. Ён даже нават не задумаецца над тым, што ён будзе рабіць. Гэта Роман Галоўченко, і мы ведаем яго як такога чалавека, які працуе ў рэжыме «чаго ізволіце сёння». Таму у Турчына вельмі цяжкая такая задача, але менавіта ў тым, каб падтрымаць рост, не разганяючы заробкі. І яго не шмат у руках нейкіх механізмаў стымулявання такого неінфляцыйнага роста. Таму што зараз беларуская стаўка Нацбанка ўжо на вельмі высокам узроўню, на амаль 10%. І немагчыма, мы знаходзімся, ведаеце, у такім вельмі хісткам становішчы, таму невялікая колькасць інструментаў, і я бы сказаў, што так, ведаеце, 50/50, ці будзе далей становішча бяспечным, ці ўсё ж такі мы пабачым сапраўдны крызіс. Спадар Александр, дзякуй вялікі за гэты аналіз, за гэтую размову. Александр Кнурович, аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце, быў з намі на відэасувязі.